Лукашенко падтрымаў здушэнне Гонконгу. УАН Беларусь заклікала не ўмешвацца ў нібыта ўнутраныя справы Китаю. Пра храналогію канфлікту і тое, чаму айчынныя ўлады гэтак непакояць дачыненне Пекіну і Гонконгу, распавядзе Юлія Лабанова. Справы Гонконгу – унутраныя справы Китаю. Умяшанне ж у іх супярэчаць нормам міжнародных дачыненняў і уставу ОАН. З такой заявай ад імя 70 краін свету на сесіі па правах чалавека ў Жэневе выступіў афіцыйны прадстаўнік Беларусі. Адмысловы адміністрацыйны раён Гонконг – неад'емная частка Китаю. Справы Гонконгу – гэта унутраныя справы Китаю, у якія нельга ўмешвацца ніякім вонкавым сілам. Мы настойліва заклікаем адпаведныя бакі паважаць суверэнітэт Китаю і спыніць умяшанне ў справы Гонконгу. Пры канцы 90-х былая брытанская калонія Гонконг атрымала суверэнітэт, ды стала першым адміністратыўным раёнам Китаю. Ёй абяцалі прынамсі на 50 гадоў гарантаваць прынцып «адна краіна, дзве сістэмы». То бок уласную заканадаўчую, выканаўчую і судовую сістэмы, самастойнае рэгуляванне бізнесу ў складзе КНР. До последнего времени, до практически 2017-2018 годов, так и оставалось. То же самое остается, например, и для Макао, бывшей португальской колонии. Но, как известно, начались волнения в Гонконге, и эти волнения, по сути дела, подвигнули КНР на решительные действия и на пересмотр многих компонентов этой системы, в том числе на серьезное вмешательство в регулирование административной жизни. У 2019-м пачалі ўводзіць закон об экстрадыцыі на мацерыковы Кітай асобаў, падазраваных у парушэнні законаў КНР. У адказ разгарнуліся маштабныя пратэсты. У іх брала ўдзел чвэрць насельніцтва Гонконгу. Незадаволенасць душылі разгонамі дэманстрацыю. Супрацьстаянне працягнулася больш за год. За гэты час арыштавалі болей за 10 тысяч асобаў. Вітальд Дабравольскі, які дакументаваў у тым ліку акцыю ў Гонконгу, узгадвае: на піку пратэстаў было складана не спаткаць крамы або рэстарану, якія б адкрыта падтрымлівалі дэмакратычны рух. Паўсюль было чуваць пратэставыя песні на вуліцах. До таго закону не дайшло, але з'явіліся новыя падставы, нечувальныя дагэтуль брутальныя дзеянні паліцыі і ўладаў, каб выходзіць зноў і зноў на вуліцы. Кагосьці моцна збілі або здароўся факт супрацы паліцыі з гангстарамі. Гэта нагадвала замкнёнае кола. Ні паліцыі, ні ўлады не хацелі размаўляць з дэманстрантамі. КНР сочла за лучшее вмешаться, причем не тем образом, который ожидали от КНР, то есть не путем введения войск в Гонконг, об этом говорили, я напомню, еще в прошлом году, в позапрошлом году, а путем постепенного размывания самостоятельного принятия решений Гонконгом. Спыніць пратэсты ў тым ліку дапамог каронавірус. Каранцін не дазваляў свабодна выходзіць на вуліцы. Канчаткова ж утаймаваць дэмакратычны рух Пекін пастанавіў законам аб нацыянальнай бяспецы Гонконгу. Гэтак цяпер за ўдзел у пратэсце пагражае нават пажыццёвае зняволенне. Супраціў сышоў у падполле. Усё гэта вельмі нагадвае Беларусь, але ёсць і істотныя розніцы. Апазіцыі дэмакратычнай афіцыяльнай ужо няма. Усіх арыштавалі. Шмат якія палітыкі пачалі сыходзіць з пасадаў з-за Пекіну. Летась таксама не адбылося выбараў у гонконгскі парламент, афіцыйна нібыта з-за каронавіруса. І дасюль невядома, калі яны адбудуцца і ці адбудуцца агулам. Цяпер таксама кожны з кандыдатаў на пасаду дэпутата меўся б прадэманстраваць лаяльнасць да камуністычнай партыі Китаю. Гэтак Гонконгам кіраваць цяпер змогуць толькі так званыя патрыёты. План зменаў у выбарчую сістэму абмяркоўваюць на штогадовай сесіі парламенту КНР. Дык чаму ж Беларусь на ўвесь свет гучна заявіла пра падтрымку далёкага ад дэмакратычных стандартаў рашэння Китаю? Для Беларуси Китай – это тот партнер, с которым приходится считаться, ну и говорить некоторые вещи, которые приятны для Китая. В першую чаргу, конечно, гэта жаданне менавіта нешта атрымаць у адказ. Што мы вам дапамагаем, звярніце на нас увагу і дапамажыце ў адказ. Што патрэбна, якія бонусы? Ну, падтрымка на міжнароднай арэне, пазіцыю беларускага рэжыму, ну і, канечне, фінансавая падтрымка, інвестыцыі, вось, пажадана такія, якія можна атрымаць, а потым не адказваць, на што яны былі патрачаны. У Пекін прадаем калійнае ўгнаенне, сельскагаспадарчую прадукцыю, узбраенне. Атрымліваем крэдыты, інвестыцыі, ды тэхналогіі, як індустрыяльны парк «Вялікі камень». Што праўда, вялікіх выгодаў ад яго пакуль не займелі. Затое за погляды рэжым Лукашэнкі гарантавана атрымліваў выгоды палітычныя. Пекін першым павіншаваў Лукашэнку з перамогай на апошніх выбарах пасля інаўгурацыі
экстрадыцыі, што прайшла патаемна і на фоне масавых пратэстаў беларускага народу.